Вітаю вас, шановныя сябры, чарговай серыі The Long Dark. Я спадзяюся вельмі, што вы памятаеце, у якую сраку мы трапілі тут, калі ратаваліся, калі пазбеглі пакарання ад гэтых ваўкоў. Вось так, бо мы зайшлі на іхную тэрыторыю. Давайте яшчэ раз. Пустая скрыня. Яны тут, яны мяне жахаюць. Так, што у нас, памятаеце, па планах? Абавязкова паставіць падабайку, падпісацца на канал, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Нам трэба дайсці вось сюды, да гэтых электрыкаў. І як у мінулы раз, я наколькі памятаю, трэба вось адсюль заходзіць, вось з гэтага боку да гэтага вагончыка. Так, электрыкі, зразумела, мы туды зойдзем, але не зараз. Вось нам зараз трэба дасюль дабегчы. Чаму дабегчы? Таму што ў мінулы раз у нас забралі ўсю адзежу. Мой косяк, я забыўся на гэты момант. Яны нас тут чакаюць. О. Карыстаемся красалам. Нам трэба знайсці каменьчык які-небудзь, каб іх адпужваць. Ніякай зброі няма. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж цяжка. Гэта яно. Тое, што ў мяне было, тое, з-за чаго я выратаваўся. Ніякай зброі няма, я не магу ім нічым зараз пагражаць, а гэта вельмі важна, каб іх адпужаць ад сябе. Іх там два. Так, 10 хвілін, няхай. Все роўна трэба чакаць, пакуль яны сыдуць адтуль. Каніну пакуль што сабе назбіраем. Ну вось і як. Як. Трэба ўзяць наступны. Сука. Козёль. А нам зараз лікавацца. Гэты патух. Так. Да ёб твою мать. Так, ведаеце што? Я лягу паспаць на 1 гадзіну. Яны павінны адсюль сысці у такім выпадку. Не, яны не сышлі адсюль. Так. Ну, запалі. Халеру, ён не запаліць яго. Моцны ветер. Ці ёсць сэнс бегчы?
Ці ёсць сэнс бегчы. Сюды не прайсці, гэта трэба ісці ўсё роўна праз... Не, мы схаладнеем. Мы схаладнеем. І пры гэтым у нас трохі ежы ёсць. Добра. Давайте так. Будем чакаць. Будем чакаць, пакуль ветер сціхне. Слухайте, магчыма, нам трэба дачакацца раніцы наступнай. Давайте паспрабуем дачакацца раніцы наступнай. Ідь. З'їсти треба. Тяжко зараз. Як не круці, але тяжко. Де ми там? Яшчэ гадзінкі 3 трэба. Пачакаць. Ну што, раніца, не? 4 трэба было паляжаць, так. Што мы хочам зрабіць зараз? Гэта дачакацца раніцы, каб не было, не дай Бог. Паўночнага ззяння. Трэба знайсці хаця б пару камянёў, каб бараніцца ад ваўкоў. Так. Снег, магчыма, будзе ісці моцны. Паглядзім. Нам трэба збіраць вось гэтае таксама. Ну ты паглядзі на гэта. А вось і каменьчыкі. Яшчэ адзін. Пайшоў. Так, няблага было б ежу знайсці якую-небудзь. Для тут, слухайце, на гэтых ось. Рагозы няма. Так. Пойдем, не так уже і холодно, як было, до речі, у Завіруху. Там не Завіруху, там ветер быў, але ўсё роўна. Так, трэба ісці по дарозе, наколькі я памятаю. Так. На масток. Карацей, хадзім. Часу у нас мало, до речі. Туман гэта добра. Калі туман, то гэта значыцца, што ні завірухі, ні мяцеліцы не будзе. Так. Чуеце, вода. І не кажа. Троху страшно было, не ведаю як вам, але мне страшно. О, машина. Машина гэта добра. Машину можна облутаць. Так, тканіна гэта заўсёды. Заўсёды плюс. Что это? Это двери. Так. Пусто. Ну, неяк так. Калі не памыляюся, туды гэта у абход. Я б хацеў рызыкнуць і пайсці насустрач так званаму медведю. Па-першае, мы не гуляем зараз у выжывач,
Таму тое, што там мядзведзь будзе, гэта паніжае верагоднасць. А па-другое, все ж таки мы, калі распалі вогнішча перад ім і паміж ім і намі, мы ад яго ўратуемся. Карацей, я асабіста спадзяюся на тое, што яго тут не будзе. Чаму ўсе машыны тут пустыя? Колькі б не лутаўся, нічога няма. Мне гэта не патрэбны рэвальвер, дарэчы. Патрон для рэвальверу. Пуста. Паўсюль пуста. Так. Хадзім далей. Галінак, дарэчы, няма, гэта кепска. Падалося. Магчыма, рэха. Ага, тут жа ж няма праходу, вось яно што. Вось чаму я заўсёды над мядзведзем быў. Так, бачыце, мы яшчэ нават не дайшлі да нейкага скруту. Добра, пойдзем уверх. Там па дрэвах, наколькі я памятаю, затое ваўкоў не будзе, во. Затое не будзе ваўкоў, затое будзе больш-менш бяспечна. Тэмпература ўжо даволі нізкая. Звычайно ў такіх мясцінах ваўкі ёсць. Это я проста на слых правяраў, ці тут яны ёсць. Так. Магчыма, тут пячора нейкая. Гэта мы троху павяртаемся. Зараз, Маккензі, чакай. Бачу, што трохі палутацца можна. Ты галодны? Траціна. О, колькі зайцоў, паглядзіце. Колькі трусаў тут. Алень. Рагоз нават ёсць. Пытанне, дзе можа быць пячора? Я ўпэўнены, што яна тут недзе будзе. Так, мы прыйшлі адтуль, а вон там. О, шыпшыны троху, гэта добра. І злева я ўбачыў леня. Загнали оленя сюда, поглядите. Ха-ха, теперь зараз ты будешь с нами. Давай. Ага. Не, вот так. Угу. За палочки будем экономить.
Бяжы, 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 все равно я тебе ніяк не заб'ю. Зараз распалим вогнішча, пойдзем паглядзім, ці ёсць у нас нешта, каб сабраць мяса. Там хаця б кілаграм павінен быць у тым алені, які ляжыць справа ад увахода. Что это такое? Вогнішча не могу распаліць. Ах ты халера. Ты паглядзі на гэта. Для ламп. Порох. Давай. Ну вось і все. Так, книжку. Книжку. Усе. Так. О, глядзіце, тут яшчэ. Трохі галінок ёсць. Ты пабег ужо, не? А то капытамі сваімі б'еш недзе там. Карпа. Добра. Так, готуем воду. Пакуль яна тут готовится, мы пойдем до оленя. Олень. О, у нас топор есть. Выдатно. Я и забыўся, что мы можем вось так вось. Гэта добра. Гэта добра, зараз мы будем гатаваць сабе мяска. Пятьдесят 50 хвилин. Додамо зараз паліва яшчэ. Добра. Лепей было б, до речі, гарбатки сабе запарыць. Ось так ось. О! Нам же ж трэба паесці, правда? А таму мы зараз просто ўсё гэта приготуем. Банки поскидаем тут. Персики, выдатная ежа. Паглядзіце толькі на гэтыя скалі, якія ў нас ёсць зараз. У нас і плюсик по здароўю, і плюсик на аграванне. Выдатна. Слухайце, я нават не уяўляў, што пры тых умовах, пры якіх мы з'явіліся на гэтай лакацыі зараз, мы дойдзем дасюль. Засталося, дарэчы, толькі вада. Вось гэтая вада. А чаму 3? Ось так. А гэта скінуць трэба. Кепскую воду гэтую. Так. Ось тут. Все скінуць. Скінулі. Так, дарэчы, трэба банкі гэтыя таксама паскідаць лішнія. Толькі 2 пакінуць сабе. О, бачыце, колькі іх. Сім хвілін. Выдатно. Просто, ой, якая прыемнасць. Кілаграм. Так. Мы гатуем каву, дарэчы, каву. І рэйшу. Можна таксама яшчэ. Давайте рэйшу. Тут што яшчэ можам? Антыбіётыкаў пакуль няма, таму лепш рэйшу. И каву. Каву мы выпьем, ночь, середина дня. Каву мы выпьем, а гэта покладем себе у заплечник. Так, это можно поднять. 6 хвилин, а гэта выпьем. О, поглядите. Адзіна толькі у нас невялічкі перавес, правда? Трэба зараз усё гэта ось. Трэба было пакуль яно гатавалася гэта ўсё зрабіць, но нічога.
Зараз мы гэтым і займемся. Гэта хуценька, ён губляе толькі 2 хвілінкі на кожным такім паходнікам. Так. Добра, 30. Добра. Ой, ножовка у нас так само ёсць, то бок у нас ёсць і выбар, калі будзем разбіраць нашага якога-небудзь аленя ці нешта падобнае. О, все. Я лічу, просто выдатна атрымалася. Все, хадзім налево. О, рагоз. Яшчэ рагоз. Ух, як вывіць ваўкі, чуеце? Так, хадзім сюды, там трэба было налево ісці, бо нам зараз трэба ісці налево, бо мы звярнулі налево са звычайнага шляху. Так само сабраць. Ваўкоў шмат, кусаць будуць вельмі часта. Каб яшчэ знайсці іголку з ніткаю, набор, які мы згубілі ў турме. Ну як, у нас гэта набор адабралі. Я б зараз хаця б свае нагавіцы адрамантаваў бы. Так, мы ж адтуль выйшлі, так? То бок нам сюды. Ідзем паціху. Вось, каб былі нітка з волкаю, то мы б такім выпадку адрамантавалі свае штанцы і былі б ужо ў цяпле. Ну, як у цяпле? Ну, большасцю, давайте так. Усё ж такі не плюс 30 у нас было, ну, хаця бы плюс 20, плюс 15. Нам бы гэтыя нагавіцы дадалі б. Ось так. Так, і нешта заблытаўся, мы сюды падымаліся. Шыпшыну больш не хачу збіраць. Вось трэба. Вось тут медведь, звычайна. А ён тут і ёсць. Вы бачыце яго? Ось, так вам і не выжывач. Вось вам так гісторыя. Все ж таки медведь ёсць. Уяўляеце, калі б я памыліўся, вы зараз бы дайшлі да яго. Так, трэба запаліць свежы. Давай. А ты не можаш з охотником? Эй. Твою мать. Давай, згасай его. Давай, полезли. Гэтыя шкляныя сцены. Ну где ты? О, вось ты. Гэта калі што медведь пыхцеў. Чаму я его так яўна чую, я не разумею. Я не павінен быў яго чуць. Так, тут шлях, наколькі я памятаю, у адзін бок. Ён нас пачуў. Дзякуй Богу, ён сюды не забірацца ніяк. Так, трэба ісці. Нам трэба дайсці да вагончыка. Памятаеце? Господи, бляха, і тут гэтыя халеры. Так, это мы тут недзе лунаем. Все. Полезли сюда. Пакуль будем без походника, пакуль мы не выйдем до нейкай раўніны, походим без походника. Шыпшыну я не збіраю, бо у мяне яе і так шмат.
Але ж ён пыхціць, конечно. Нібы так ужо стаміўся. Так, уніз, вось нам туды, там недзе гэтае. Воўкі нават меншуюць адтуль. Гэта як, чаму? Ось сабакі якія, паглядзіце, га? Цэлая пячора і апроч вугля нічога няма. Давай запальвай, бо я так разумею, музыка не спыняецца менавіта з-за таго, што гэтая поскудь за мной ідзе. Так і ёсць. Так, яго трэба напужаць. Так, магчыма, ён, дарэчы, на трусаў зверне сваю ўвагу. Мяне чапаць не будзе. Так, а куды гэты шлях вядзе? Это просто тупик, ці што? Ось туды наверх можна неяк прайсці, правда ж? Ось тут. І пайсці ў правы бок, я правильно разумею? Так. О, то бок мы выйдзем на гэты будынак. Вось яно што. Ну давайте залутаем будыначак гэты. Тым больш, што бачыце, вецер падымаецца. Ага. Тут у нас, я бачу, трос. І мы ўжо неяк замерзлі троху. А калі хтосьці з вас думае, чаго-то гэта я рагоз збіраю, гэта для таго, што проста рагоз найкаштоўнейшая ежа ў гэтай гульні. Важыць мала, калорыяў шмат. Вось даволі лёгка насіць з сабою і такі, ведаеце, аварыйны варыянт ежы. Калі ўжо няма ні мяса, нічога. Недзе тут будынак. Ваўкоў няма, аленей бачу толькі. Будынак там, вось за гэтым рагом. Пайшлі ўніз. О, дарэчы, ён гарыць. Зараз, Маккензі, чекай. Все будзе. Давай, догорай. Там можна просто полутатися, я так розумію. Цікаво, чи там проход буде. Адчування такое ніби ёсць. А, вось он будынак. Вось аб чым гаворка. Зноў кулон. Добре.
if I can drop any of this gear. Нічого ти не скинеш, усе тобі треба. О, камінь. Заточки. Выдатно. Так, у нас есть гэты... Памятаеце, у нас застаўся гэтая стрэльба, засталася у нас каля турмы. Мы зараз яе можем... Ну, не адрамантаваць, а вычысціць. Гэта вельмі добра. Так, амаль што ўжо схаладнелі ўсе. Колькі дрова, а? Что тут вокруг еще есть? Ничего. Так. О, троху ежи. Каструля есть. Каструлю мы берем с собою. Так, нам треба зараз запарити собі нейку гарбатку, да і попити її. Перший походник. Давай. Давай. Так. Выдатно. О. Супер. Что у нас есть такое? Палки, конечно ж. Ну, давайте ось так на 3 годинки, правда? Зробимо собі. Так, готуємо. Готуємо. Давайте трохи поїмо. Видатно, так, а сюди поставимо воду. Воду, ой, я не то я насіснув. Воду. Літрик. Нам хопить, правда ж? 2,47, да. Больше нам не треба. Ага. Только что. Ты это потравай троху. Это можно скинуть, коли что. Ой, боже, я сляпы. Ой, мама. О, мама. Як же ж гэта добра, што мы ўсё гэтае знайшлі. Боже ж мой. Ой, можно выдохнуть, слухайте. И не бояться волков. И нават медведя. 5 набоев, правда, только. И спать можно где завгодно. Я глядячи ось на гэта, усё. Давай-ка воду еще. Мне такое отчувание, нам придется спать тут. Да. Не лепшие воронки. Але інших не маем. Так, я б хотел еще раз проверить, скинуть, до речі. Тут печора лепш была тут, слухайте. Чем под открытым небом спать с распаленной печью. Так. Ось тут треба скинуть гэта. Ось так. Ой, слухайте, ну жыццё-то наладжваецца, правда? Стрельбу знайшлі. Спальнік знайшлі. Засталося толькі адзежу знайсці ці адрамантаваць тое, што ў нас ёсць. Ой, як добра. Давай, мужик. Як марудно ідзеш. Ой, так, придется зрабіць яшчэ воды. Паўгадзіны, паўлітра.
сюди. Так, так, так. Банка нехай стоїть. Ми тут її покинем. До речі, треба скинути, бачите, 2 банки. Додатково, бо у нас є каструля. А там ветер все больше и больше сдувается. Ай-яй-яй-яй. Ведаеце, мне б до ночи дойти ось сюди. Было б вельмі добра. Нам зараз, конечно, туди... Якое кепское надворье все ж таки, а? І нам туди йти, до речі, і... Ой, буде тяжко. Ну, к чому не дойдем? Можна 5 литров воды. Напарили себе. Что у нас? 42, 35. О, у нас, до речі, є бонус. Ой, конечно, по-доброму, по-доброму. Треба ось тут тривати. Треба поглядіти, що у нас по 3, гэта прикладно 4,5 години. Гэта яшчэ прикладно 2 години, 6,5 годин, 2 години, 2 години. 2, 2, 2, ну прикладно 9 годин ми можемо тут протривати. Нам тут не страшно, бо... Ну, бо нас боронить ось эта печь. Розумієте? Так. О, бачите, як кепська йде супроть ветру. До речі, у гэтых трубах нічого нема. Тут докладно нема, а там з того боку. Нема. Так, что бы я хотел? Я бы хотел разбить галинку толстую. Хотя бы одну. Как мы докладно переношевали тут. Ось это 45 хвилин. Там у нас на годину было еще. Все, потроху дойдем зараз. Not gonna be able to carry this load for much longer. Дотягнешь, Маккензи, ничего с тобой не сдарится. Жить-то хочешь, правда? My feet. Такое адчуванне, ніби вибух адбыўся з сярэдзіны. Акуратна, 4 хвіліны толькі засталося. Так, палкі, спачатку палкі будзем паліць. Кинем 5 штук, каб было чым распальваць. Будем тут пераждаць. Тут няма чаго чакаць нам ад гэтага надвор'я. Так, што у нас яшчэ? До рэчы, вось гэтыя бубышкі, як я іх пра сабе называю заўсёды ад рагозу. Ось тут скінуць. У нас 14 ёсць распальвачаў. Так. 41. А мы можем тягнуть 40. Так. Запалок доволі шмат. До речі, можна ж кинуть. Так, ось гэтае мы і скинем. Ось
Так, банки сюди, запалки сюди. Так. Тут. Пакуль што две павязкі. Ну, хутчэй за ўсё, нам больш адразу за адзін раз не спатрэбіцца. Тут нам шыпшыну можна прыгатаваць. А тут можна прыгатаваць... О, на 1 гадзіну сабе знайшлі занятак. Выдатна. Антысептычную павязку. І ўсё дзьмухае, дзьмухае. Паліры, выберы. Так, ну прыйдзецца вось так. Пакуль што... Што такое? Ось так. Ось так будем спать. Каля печи. Давайте подкинем палево. Так, палки мы скинули, тому вот это. На 5 годинов, добре. Музыка пригожая. По одежде. О, до речі, бачите, 0,3 у нас есть, а яно у меня 0,6, 0,2, 0,3. Вот так. Гэты разберем. А ты треба будзе адраматаваць, як толькі атрымаем сабе голку з ніткаю. Нагавіцы. Карга 0,7. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Карга, яны лепшыя за вось гэта, за Маккензі. І хіба што горшая за рабочыя штаны. Ну, трэба будзе паглядзець, адраматаваць хаця б адні. І ў такім выпадку будзе бачна, што з імі рабіць. 4 гадзінкі. Давайте далей праверыць, што ў нас яшчэ маецца. 11 тканіна, гэта добра. Так, тут гэта б скінуць. 2 каменьчыка. Давайте вось гэтае пачысцім. Ой-ой-ой. Завіруха пачалася. Бачыце? Так, зробім з яго 100%. «71» пакуль што. 76 по 5%. Яшчэ 2 разы будзе 97. Нават 98. 99, потому что по 6 уже было апошнія разы. Добра. Гэта ўсё добра. Секеру таксама можна падтачыць. — 85. 88. Так кепска. По 3% толькі. 91. О. 94. Зараз павінна быць 97, так? 98. Добра. Ужо лепш. Тыпу навык падняўся. Так, трохі лепш навучыліся загострываць гэтыя штукі. Гэта лепей скінуць. Яна нам не патрэбна. У меня набор для шитва ёсць. А я займаюся хернёй нейкай, прабачце. Так, зараз поп'ем воды, будем шить. Будем шить. Додаємо паліва на 5 годинок. Давай. 38,49. Так.
па-першае, 49 гэта дакладна мы будзем рамантаваць. «82». Не ўдалося. Не атрымалася адрамантаваць. Так. О, 100. І колькі яны даюць? 1,5 градусы. Наступная вось гэтая. «82» і зноўку не ўдалося. 100. І колькі ж вы даеце? 1,5 градусы. То бок Маккензі апранаем. Працоўныя штаны 1,5 градусы даюць, але важаць 1,5 кілаграмы. Таму ёсць сэнс апрануць 0,75. 3 гадзіны. 0,75 вось гэтыя, але адрамантаваць. А тыя нагавіцы мы скінем і разбяром на тканіну. Нарэшце цішыня. Трэба будзе легче спаць. Выдатна, паглядзіце толькі. 1,5 і 1,5. Усё. Што у нас 3 гадзіны? Ну, лепей было б легче спаць уже зараз. Але. Так, разбираем. І вось гэтая працоўная, так? Працоўная штанцы. Разбираем. Шкарпеткі. На 2 гадзіны. А яшчэ паспаць. Лепей паспаць зараз. На жаль, няма гэтага гарбаты. Так. 3 гадзіны. Добра, 1 пакінем. І лягаем спаць на 4 гадзіны. Яшчэ ёсць 1,5 гадзіны, таму лягаем на 1. І зноўку снег пайшоў. Зноўку, магчыма, мецеліца. А можа і завіруха нават. Усё, раніца. Яшчэ гадзіна ёсць. Будзем лягаць спаць. Я не ўпэўнены насамрэч. Трэба нешта паесці. Так. Усё, запасы ежы апошнія. Выдатна, так. І я б не лягаў спаць. Чаму? Таму што у нас ёсць адрамантаваць, бачыце, скарпеты. Шкарпеткі нашы. Рамантуем. Галоўнае гэта захоўваць цяпло. Вось калі вогнішча у нас згасне. А яно амаль што згасла. Можна ісці. Усё. Так. І пры гэтым у нас тканіна скончылася. А нам зараз трэба ўсё ж такі ў вагончык. І толькі потым мы пойдзем ужо у электрастанцыю. Бо, наколькі я памятаю, па сюжэтцы мы ўжо ў гэты рэгіён не вернемся. Правильно идем, правильно. До рэчы, а чаму я не запаліў
Ось так. Зліва шерий вовк. Приехали, бля. Шерый волк, это вам не херня нейкая. Мяне так надолго не хопіць, калі я нікога не заб'ю. Ты пес, ты погляди, а? Не рычи. Трэба ўсё ж такі неяк дабегчы да гэтых вагончыкаў. Не туды. Уж не набои. А ты сколь узялся тут, а? Холера вас бяры. Сколь вы только беретесь. Слушайте, переследует и переследует. Отчепитесь. Так, нам сюда. Все, отчепились. Выдатно. Так, нам яшчэ цёпла. Нам яшчэ цёпла, то бок мы тут оглядзімся. Трэба будзе сабе зрабіць гэтых паходнікаў больш. Гэта калі што шуміць рака, наколькі я памятаю. О, тут масток нават ёсць. Паглядзіце, хто у нас ляжыць, тут адпачывае, а? Кілаграм мяса у цябе. Это мы потым, спачатку мы будзем лутаць. Лутаць. Ось так. Shit. Оу, ёпту. Looks like someone found trouble.
Ага. Хтосьці памёр тут. Хто у нас здараецца? Джинсы, паглядзім. Антисептик, револьвер. Лінда Бернлі, молодший електрик. This pack is getting kind of heavy. Ніней. Выдатна. Кардонныя гэтыя запалкі. Яны значна лепшыя за драўляным, на мой погляд. Ёсць капелюшак цёпленькі. Ой. Так, калі што мы зараз на тканіну парвем вось гэтае. What have we here? Супер. Што там унізе ёсць? А нічога нема. Шафа. Добра, нейкія пальчаткі знайшліся. Wonder if this is any good to eat. Так, порох. Порох таксама возьмем. Так, тканіну. Так. Нехай сабе паходнік згасне. Ложак ёсць. Тут было можна і, дарэчы, і паспаць. Усё, мы тут усё знайшлі, што нам трэба было. Тут патрэбен нож, каб гэта лутаць. Так. Колькі у нас часу? Даволі шмат. О, ремонту у нас тут. Гэта разабраць. Гэта дакладна разабраць. Так. Зараз будзем ремонтавацца. Гэта у нас 1 градус, гэта 1 градус. Гэта 100 грамм весіць, гэта 250. То бок мы гэта разбіраем. Ага, так. Тут. Не, гэта спартыўная. Угу. Разбіраем. Добра, тут 0,893, конечно. А чаму гэта у нас 0,8, а гэта... Ага. А вось гэта, значыцца, трэба разабраць. Добра. Так, выдатна. Пальчатки одягнуть. Конечно, одеть, апрануть. Так, 0,4. 0,4. Что гэта, что тое? Так. Это лепшее. Разобрать. Так, выдатно. С штанами. Джинсы у нас говно, там мы их разбираем. Угу, так. Ну, шапка ёсць, шарфик ёсць. Яшчэ б адную куртку знайсці. Вось гэта зараз адрамантаваць трэба так. О, пагрызлі. Было 100. 70. Гэтая 66. Не, вось гэтая, конечно ж, ремонт патрабуюць. Таму ремонтуем. І... Выдатна, 81. Так. Ці ёсць у нас яшчэ 1,5 гадзіны. Ці лепш пайсці. А давайте так, давайте-ка мы зробім наступным чынам. Мы тут застанемся да наступнай серыі, дарэчы. Зараз мы толькі ўсё ж такі адрамантуемся вось гэтую штуку. Ремонт. Так, то что у нас еще слабенько. И вот эту штуку мы так само адрамантуемся.
Вось, а на бягучы момант адсюль мы ўжо пойдзем до электрастанцыі, мы дабяжым даволі хутенька. Я лічу, што гэтая серыя атрымалась у нас вельмі добра, таму што мы вырашылі шмат задачаў па нашаму выжыванню. Мы здабылі сабе яшчэ адзежу. Мы, канешне, не надта цёпла выглядаем зараз пасля рабавання нашага, але ўсё ж такі лепш, чым на пачатку гэтага відэа. Так, таму вам вялікі дзякуй за прагляд. Калі вы хочаце паглядзець наступную серію, абавязкова падпісвайцеся. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. На бягучы момант з The Long Dark мы скончылі, сустрэнемся ўжо хіба што ў аўторак у наступнай серыі. Усім пакуль і добрага дня.